Напэўна, у кожнай сям'і ёсць альбом са старымі фотакарткамі. Іх рэдка дастаюць з шуфлядак і ўдастойваюць увагай. Між тым, праз гады гэтыя здымкі ўжо гісторыя. Раскрыць сямейныя архівы для ўсеагульнага агляду – ідэя брэсцкага краязнаўцы Івана Чайчыца. Яго падтрымала Генеральнае консульства Польшчы ў Брэсце. Для нас это bardzo важно. Для нас гэта вельмі важна. Па-першае, гэта дакументалістыка жыцця горада першай паловы 20-го стагоддзя. Яна дазваляе нам адчуць тую эпоху, акунуўшыся ў яе побыт. Па-другое, гэта мастацкая каштоўнасць. Тагачасныя фотографы былі не проста рамеснікамі, яны былі мастакамі. Ну і галоўнае, фатаграфія – гэта захавальнік памяці. Аўтар праекта Іван Чайчыц з задавальненнем адзначае, выстава атрымалася ўсенароднай. Калі паўгады таму арганізатары рабілі заклік да берасцейцаў дасылаць фотаздымкі, яны не чакалі вялікага водгуку. К нашему удивлению, откликнулись граждане не только Республики Беларусь. Когда стали приходить материалы из Австралии, США, Польши, мы поняли, что действительно что-то должно получиться интересное. То есть действительно снимки были достойные, и на выставке их представлено и снимков, и документов чуть более 70. На самом деле, скажу честно, их пришло около 400. Сярод прадстаўленых матэрыялаў можна ўбачыць пасведчанне дэпутата брэсцкага магістрата Матыаса Заблуда, які быў на той час самым вядомым у Брэсце фотографам. Дакументы даслалі яго родныя з Аўстраліі. У экспазіцыі і студыйныя фатаграфіі жыхароў Брэста, Баранавічаў, Пінска, здымкі школьнікаў і вайскоўцаў, вулічныя фатаграфіі, імгненні, якія ўхапілі камеры фотографаў. Одно з таких імгненняў сёння звязвае брастаўчанку Крысціну Венцык з маленькай дзяўчынкай на фото. Гэта яна 80 гадоў таму. Решили поехать на Ленина в костел. И вот тогда извозчики были. Вот. Мы сели, извозчика наняли, и бабушка меня на руки взяла, а там дальше мамы с костела уже ехали, когда вот эту фотографию сделали. Анатолий Иванченко не без гордости показывает на фотоздымках свою тещу. У яе бытнасці яшчэ незамужняй дзяўчыны. Фото з сямейнага альбома. Удзельнік выставы упэўнены, менавіта такія фотоздымкі могуць захаваць гісторыю. Если сейчас и молодежь, да и не только молодежь, вся перешла на цифровку, на то, что в компьютере хранится, на мой взгляд, это неправильно. Историю таким образом не сохранишь. А вот документально подтвердить только можно вот такими вот фактами. Сустрэцца з мінулым праз сямейныя архівы ў музеі выратаванай мастацкія каштоўнасці можна до 17 снежня. Дарэчы, арганізатары абяцаюць працяг праекта. Засталося яшчэ шмат фотаздымкаў, якія не ўвайшлі ў гэтую выставу. Мінулае на іх таксама чакае сустрэчы з сённяшнім днём. Людмила Салзна, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».